І у працяг теми роботи з зворотами. Особистий підхід з уліком потребування у законодавства. Помічник президента Білорусі, інспектор по Гомельській області Юрій Шулейко сьогодні провів пряму лінію і прийом громадян у Лельчицах. По телефоні звернулися 5 чоловік. Некоторі питання вирішали одразу. Так, жихарка вёскі Краснобярэжжа попросила допомогши ва упорядкаванні могілак, у приватності зносі старых дрэваў. Представники мясцовых уладаў паабяцалі правесці гэтай работы до конца месяца. Увогуле, у районе шмат плануецца зрабіць па добраўпарадкаванні і падчас суботніка, 30 сакавіка. Некаторыя пытанні – нагода для асабістай сустрэчы. Тым часам на прыём у Лельчыцах прыйшлі 8 чалавек. Пытанні тычыліся добраўпарадкавання тэрыторыі, працаўладкавання, жыллёвай палітыкі і крэдытавання. Больш падрабязны матэрыял глядзіце заўтра.